Гэты сучасны прасторны кароўнік на 300 галоў на малочна-таварнай ферме Старажоўшчына пабудаваны з нуля ўсяго за 3 месяцы. На гэтыя мэты было выдаткавана па 200 тысяч рублёў з рэспубліканскага і абласнога бюджэтаў. Яшчэ больш за 500 тысяч рублёў уласныя сродкі адкрытага акцыянернага таварыства «Косово». На сегодняшний день уже построен данное здание на 300 голов. Построены площадки для навозоудаления, построено 2 сенажно-силочных траншеи, отремонтированы выгульные площадки, сделано благоустройство в бетоне и сделан цех раздоя. На сегодняшний день здесь по культуре производства, по технике безопасности, по энергосбережению приняты все необходимые меры и выполнены все проектные решения, которые позволяют находиться на рабочем месте и работать более эффективно. Добрый микроклимат и паветраобмен у новым кароўніку забяспечваюць высокі дах, аэрацыйны вельчак и шторки с подъемным механизмом. По всем периметры памяшкання яркое, при гэтым энергосберагальное освятленне. И гэта далёка не ўсё. Хорошие поилочки с теплоподогревателем, то есть уже намного лучше для животного, не будет пить ледяную воду. Вот. Также места для того, чтобы они могли полежать, и подстел хороший, кормление. Разброс идет у нас сам кормораздатчик. Светло очень, хорошее освещение, хороший, значит, микроклимат в этом коровнике. У старым кароўніку, дзе раней жывёлам не хапала прасторы, таксама былі праведзены пэўныя работы. З'явіліся новыя стойлавыя месцы, наладжана водазабеспячэнне. На абноўленай ферме, якая цяпер разлічана на 700 галоў, з дня на дзень чакаюць папаўнення дойнага статка. Ужо зараз тут штодзень здаюць на завод больш за 6,5 тонн малака класа экстра. Пры гэтым удой складае 13,5 кілаграмаў на корову. У далейшым паказчыкі плануюць павялічваць, каб дасягнуць фінансавай стабільнасці і выйсці з працэдуры дасудовага аздараўлення. Нам надо иметь на одну фуражную корову минимум 20 литров молока. Это если мы 700 голов скота поставим, а мы его поставим до Нового года, если умножим у 20 литров, то получается 14 тонн молока. Это в 2 раза увеличим производство молока. Вот это основная задача. Усяго до конца года ў рэгіёне будуць рэканструяваны 24 малочна-таварныя фермы. Зараз большасць аб'ектаў на высокай ступені гатоўнасці. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Юрый Титов, телерадыёкампанія «Брест».